як адбіткі вякоў, як пабыткі, што не ў сілах здалець і смуга, легендарныя коні і звіткі, вышываная кроўю сцяга. Нашы плечы ў баях не паслаблі, хоць крышы ў іх нягодны віхор. Чаратамі сталёвыя шаблі над прадоннем быліных азёр. Наша моц гартавалася ў буры, на гарачых кастрах пачуцця. Неабутыя славы каторны, пры высокім дыханні жыцця. Песня і праўда, бесцэнныя зліткі, чужакам хай пазвецяць рублі. Легендарныя коні і звіткі, всё разбуджана гулам зямлі. На паверцы стаім, на паверцы, растапляючы камень і лёд, і прасвечваюць нашыя сэрцы. Каліноўскі, Купала, народ.